мінулых выпусках мы разабралі гісторыю пабудовы і перабудовы халоднай сінагогі і высветлілі, што ўнутраныя роспісы яе былі зробленыя ў розныя часы. Столь была размаляваная Хаймам Сігалам у 1740 годзе, а сцены значна раней, прыкладна напрыканцы 17 стагоддзя. Наступныя два выпускі будуць прысвечаныя менавіта дэталям роспісаў, і пачнем мы з найбольш старажытных. У адрозненне ад купала сінагогі насценныя роспісы амаль не трапілі ў кадр падчас экспедыцый пачатка 20 стагоддзя і не разглядаліся даследчыкамі. Неверагодная кампазіцыя малюнкаў на столе адцягвала на сябе ўсю ўвагу, а насценныя фрэскі, часткова сцёртыя з цягам часу і моцна пашкоджаныя перабудовай 1730-х, выглядалі не так цікава. Верагодна, па гэтаму даследчыкі ігнаравалі іх і не захавалі для наступных пакаленняў іх поўную панараму. Нягледзячы на гэта, да нас усё-такі дайшлі фрагменты насценных фрэсак, якія не толькі з'яўляюцца унікальным помнікам габрэйскай культуры 17 стагоддзя, але таксама раскрываюць раней невядомыя дэталі гісторыі магілёўскіх габрэяў. Паўднёвы бок халоднай сінагогі найменш зафіксаваны на фотаздымках не толькі ў плане сцяны, але нават і роспісаў купала. Паўднёвая сцяна толькі маленькім кавалачкам трапіла ў аб'ектыў на здымкі Ханукіі, што стаяла на стале ў паўднёва-заходнім куту. На здымку злева бачна, што сцяна мела архітэктонны малюнак, а таксама тэкставыя табліцы. Пасколькі кнігі ў той час былі сапраўднай раскошай і далёка не кожны мог дазволіць сабе мець малітоўнік, некаторыя тэксты пісаліся наўпрост на сценах сінагогі. Падобныя падказкі меліся ва ўсіх старажытных сінагогах, і магілёўская не была выключэннем. На жаль, якасць здымка і самого тэкста не дазваляюць нам зразумець, што дакладна было напісана на ім. Амаль цалкам сцёрты тэкст, які знаходзіцца па-за зонай рэзкасці здымка, дае нам убачыць толькі асобныя літары. Ніжняя частка, аднак, захавалася трошкі лепш, што дае нам убачыць, верагодна, нейкае бласлаўленне главам абшчыны. У першым радку мы можам разлічыць словы, якія азначаюць главы абшчын гэтай. На жаль, гэты ўрывак не дае нам нічога дакладнага. А вось праз адзін радок ніжэй мы бачым тэкст, які кажуць падчас цырымоніі абразання. Гэта цытата з кнігі Бамідбар 25.10. «І сказаў Бог Маше: Пінхас, сына Лазара, сына Агарона Коэна, адвярнуў мой гнев ад сыноў Ізраіля, калі раўнаваў за мяне рэўнасцю сярод іх, і не знішчыў я сыноў Ізраіля маёй рэўнасцю. Таму скажы, вось я даю яму мой саюз міра». Два радкі гэтай цытаты добра бачныя на табліцы, і астатні тэкст, верагодна, ідзе ніжэй. Што яшчэ змяшчалася на гэтай табліцы, мы наўрад ці калісь даведаемся. Затое, дзякуючы іншым здымкам, можна зрабіць вынік, што на пачатку фрыза паміж сцяной і купалам змяшчаўся наступны тэкст. Падчас 7-га абходу кажуць: «Блаславенна імя славы царства яго заўсёды і навечна». Гэта словы, якія кажуць падчас апошняга 7-га абыходу бімы ў свята Ошана Раба. Падрабязней пра гэта я раскажу адносна паўночнай сцяны. З паўночнай сцяны ў кадр даволі якасна трапіла прыкладна 1/6 частка. Здымкі паўночна-заходняга кута захавалі для нас наступную інфармацыю. Зверху, фрызам паміж купалам і сцяной прыведзеныя тэксты, якія прынята чытаць пра кафот аб абыходах бімы падчас святкавання Ошана Раба. Мы бачым канцоўку 4-га і пачатак 5-га тэкстаў. «Асалоды ў тваёй правай руцэ вечна». Гэта цытата з Тэйлім 16.11. І далей ідзе тэкст. Падчас 5-га абыходу кажуць: «Бог пан наш, як моцна». І далей працяг ідзе ўжо на заходняй сцяне: «Як моцна імя тваё на ўсёй зямлі, што ты ўсталяваў сваю веліч на нябёсах». Гэта фраза з Тэйлім 8.2. Тэкст, прыведзены вышэй, узяты з знакамітай кнігі Шней Лухот Абрид «Дзве скрыжалі саюзу», напісанай кабалістам з Прагі Ешаі Горавіцам і ўпершыню друкаванай яго сынам Шаптаем Шэфтэлем у Амстэрдаме ў 1621 годзе.
Цікавая адметнасць, што прыведзены на фрызе тэкст выкарыстоўваецца менавіта ў малітоўных кнігах кабалістычнай накіраванасці, якую потым перанялі ўдзельнікі хасідскага руху. Хутчэй за ўсё, гэты тэкст пачынаўся альбо з правага вугла паўночнага фрызу, альбо ад левага края арона кодыша на ўсходняй сцяне. Ніжэй, у паўночна-заходнім куту мы бачым выяву велізарнага быка, які хутчэй за ўсё адлюстроўвае адну з легендарных істот гіганцкага быка Рээма. Ён узгадваецца ў некаторых мідрашах, вусных абрэйскіх паданнях. Далей унізе мы зноўку бачым архітэктонны арнамент, намаляваныя на сцяне элементы архітэктурных канструкцый, калоны, бэлькі і іншыя. Сярод іх, аналагічна паўднёваму боку, мы бачым падзеленую на две часткі тэкставую табліцу. Верхнюю частку яе займае малітва Ігі Ашем Элокейну Іману. Няхай будзе Пан Бог наш з намі, якую традыцыйна чытаюць напрыканцы ранішняй малітвы Шахард. Няхай будзе Пан Бог наш з намі, як быў ён з нашымі продкамі. Няхай не пакіне ён нас і не адвернецца, каб звярнуць да сябе нашы сэрцы, каб мы ішлі ўсімі шляхамі яго і захоўвалі запаветы, загады і законы яго, якія загадаў ён нашым продкам. І няхай гэтыя словы, з якімі я зараз звяртаюся да Бога, будуць блізкія да Бога, Пана нашага, удзень і ўноч, каб рабіць суд раба свайго і суд народа свайго Ізраіля дзень за днём, каб ведалі ўсе народы зямлі, што Бог, ён Пан, няма іншага. Бог, накіроўвай мяне тваёй справядлівасць. За ворагаў маіх зрабі прамым перада мной твой шлях, а я, у цэльнасці маёй, я буду хадзіць. Адкупі мяне і зрабі мне міласць, бо я самотны і бедны. Нага моя стаіць на верным шляху. На сходах буду бласлаўляць Бога. Бог мой вартаўнік, Бог ахова моя, праваруч ад мяне. Дапамога мне ад Бога, які стварыў неба і зямлю. Бог будзе бараніць мой выхад і маё вяртанне дзеля жыцця і міра, ад сёння і да веку. Паглядзі са святога твайго абіталішча з нябёсаў і блаславі твой народ Ізраіль і зямлю, што даў ты нам, як ты кляўся нашым продкам, зямлю, што цячэ малаком і мёдам. Блаславёны адзіны і непаўторны той, хто быў, ёсць і будзе. Пан Бог Ізраіля, цар панад усімі царамі, святы блаславёны ён. Ён Бог жыцця і цар сусвету, жывы і сталы да веку і на вечнасць. Блаславеннае імя славы царства яго заўсёды і навечна. На твой паратунак спадзяюся, Божа. Гэты тэкст, як і фрыз, быў напісаны ў кабалістычным варыянце, прынятым сярод абшчын Польшчы і Багеміі, які потым лёг у аснову хасідскага нусаху Сфарад. Ніжняя частка табліцы змяшчае таксама 6 рэчаў, якія габрэй павінен узгадваць штодня, бо гэта прамым тэкстам прадпісана ў самой Торы. Першы з іх: «Памятай пра тое, як гневіў ты Пана Бога твайго, калі ён выцягнуў цябе з Егіпту». Гэта цытата з Дварым 9:7. Памятай пра дзень суботні, каб асвяціць яго. Шмот 27. Каб памятаў ты дзень выхаду твайго з Егіпту. Дварым 16:3. Не забудзь тое, што бачылі твае вочы, калі стаяў ты перад Панам Богам тваім у Хорава. Дварым 4:9. Памятай, што зрабіў табе Амалек. Дварым 25:17-19. Помні, што зрабіў Пан Бог твой адносна мірам. Дварым 24:9. Гэтыя 6 урыўкаў змяшчаюцца таксама ў парадку, прынятаму сярод абшчын Польшчы і Багеміі, і адрозніваюцца ад таго парадку, які прыняты ў нас сёння. Нейкім цудам заходняя сцяна захавалася для сучасных даследчыкаў амаль цалкам. Аб'яднанне 3 здымкаў дае нам амаль поўнае ўяўленне таго, як выглядала гэтая частка сінагогі. Аднак радасць не можа быць поўнай. Вялікую частку роспісаў знішчылі падчас перабудовы 1730-х гадоў, калі ў сцяне былі прарубленыя велізарныя вокны ў новую жаночую залу. У любым выпадку мы добра бачым знаёмы нам ужо арнамент, які на роўнай сцяне стварае ўражанне раскошнай архітэктурнай кампазіцыі з калонамі, парталамі і разеткамі, малюнкамі і тэкставымі табліцамі. І ўсё гэта нібыта дываном пакрывае цудоўны арнамент. Дзякуючы адносна якасным здымкам удалося ідэнтыфіцыраваць большую частку тэкстаў, але некаторыя з іх пакуль што так і не распазнаныя. Зверху на фрызе паміж сцяной і купалам знаходзяцца словы, што кажуць падчас 5-га і 6-га абходаў бімы у Ашана раба.
пра што мы ўжо распавядалі раней. Як вяліка імя Тваё на ўсёй зямлі, што Ты ўсталяваў сваю веліч на нябёсах. Тэйлім 8.2. Далей сказано, падчас 6-го абходу кажуць: праведны пан на ўсіх шляхах сваіх і міласцівы ва ўсім, што ён робіць. Гэта цытата з Тэйлім 145.17. Пад гэтым фрызам у верхняй частцы роспісаў знаходзіліся выявы птушак і два невялічкіх тэкста. Правы, на жаль, цалкам незразумелы, а ў левым мы бачым толькі рэшткі надпісу. Акрамя іншых, таксама і яна разам. Другі радок. Благословенна сярод жанчын, якія. Трэці радок. Ці не жыла Рахель. І напрыканцы Моше. Дакладна перакласці змест немагчыма, бо адсутнічаюць важныя да сэнсу часткі. Агульна, аднак, гэты тэкст нагадвае падзяку жанчынам, якія ахвяравалі на будоўлю альбо роспісы сінагогі. Верагодна, процілеглы тэкст быў аналагічнай падзякай мужчынам за ахвяраванне і ўдзел у пабудове сінагогі. Далей па цэнтру змяшчаюцца дзве велізарныя панелі. Злева знаходзіцца тэкст благаслаўлення пасля свята Жана раба, апошні дзень Сукота. Няхай будзе воля Твая, Пан Бог наш і Бог продкаў нашых, што выбраў добрых прарокаў і добрыя іх звычаі, каб Ты прыняў з міласцю і жаданнем нашу малітву і нашы абходы і ўзгадаў нам заслугу 7 пабожных Тваіх і выдаліў жалезную завесу, якая дасабляе нас ад Цябе, і прыслухаўся да крыку нашага і замацаваў нас добрай пячаткай, трымаючай зямлю над пустэчай, і запячатаў нас у кнігу добрага жыцця, і ў гэты дзень даў моцы Тваёй прысутнасці 5 яе аспектаў, падсаложаных ударамі вербы, звычаем Тваіх святых прарокаў, і абудзі любоў паміж імі, пацалуй нас пацалункам Тваіх вуснаў, які падсаложвае усе суворасці і ўсе выракі, і ззяй над моцай Тваёй прысутнасці праз імя Юд-Гей-Вав, якое ёсць раса ззянняў Тваёй расы, і адтуль пралей дабро на рабоў Тваіх, што молюцца Табе аб прабачэнні, каб Ты падоўжыў іх дні і сцёр іх грахі, правіны і злачынствы, і працягнуў сваю правую руку і сваю далонь, каб прыняць іх поўнае вяртанне да Цябе, і адкрой Твае добрае сховішчы, каб насыціць вадой прагную душу, як напісана, адчыніць Пан для Цябе сваю скарбніцу добрую, нябёсы, каб даць дождж зямле Тваёй у яго час і благаславіць усю справу рук Тваіх. Амен. Тэкст насупраць яго, на жаль, амаль нечытабельны, таму пакуль што не атрымліваецца ідэнтыфікаваць яго змест. Пад гэтымі двумя панелямі наўпрост над уваходам змяшчаецца абрэвіатура цытаты з Тэйлім 118.20. Гэта брама Бога, праведныя ўвайдуць у яе. З двух бакоў ад гэтага надпісу былі намаляваныя два львы. Копію аднаго з іх зрабіў Эль Лісіцкі падчас свайго падарожжа ў Магілёў у 1916 годзе. Паабапал уваходу таксама знаходзіліся нейкія тэксты, якія, на жаль, немагчыма разглядзець. Затое добра бачны тэкст двух панелей з краёў заходняй сцяны. Злева на поўдні занатаваныя 13 мер міласэрнасці. Божа цар, які сядзіць на стальцы міласэрнасці і накіраваны дабрачыннасцю, даруе грахі свайго народа, адпускае іх адзін за адным, памнажае дараванне грэшнікам і прабачэнне злачынцам, дзеяць дабрачыннасць кожнаму целу і духу. Не плаці ім адпаведна іх злачынствам. Божа, Ты навучыў нас казаць 13 мер. Узгадай нам сёння саюз 13, як Ты калісьці абвесціў сціпламу, і так напісана ў Торы Тваёй. І спусціўся Бог у воблаке і прадстаў Маше перад ім. І заклікаў да імя Боскага, і прайшоў Бог перад ім і прамовіў: Пан, Пан, Бог міласэрны і літасцівы, доўгатрывалы і вялікі ў дабрадзеянні і ў праўдзе, хто захоўвае дабрачыннасць для тысяч пакаленняў, даруе грэх, правіну і злачынства і ачышчае тых, хто раскаяўся. І даруй нашу віну і наш грэх, і вярні нас у сваю долю, прабач нас, наш тата, бо мы грашылі. Даруй нам, наш цар, бо мы правініліся. Бо Ты, Пан добры, хто прабачае, і вялікі ў дабрадзеянні ўсім, хто заклікае да Цябе.
На процілеглым паўночным баку змяшчаецца тэкст малітвы, яку кожны чытае сам сабе, калі адчыняюць Арона-Кодыш у Новы год, дзень адкуплення і 3 асноўныя святы. На Новы год і дзень адкуплення кажуць: «Уладар сусвету, выканай просьбы мае на добро і выканай мае пажаданні, і дай мне тое, пра што прашу, і даруй мне ўсе мае грахі, усе грахі людзей дома майго, даруй з прыхільнасцю, даруй з міласэрнасцю, і ачысці мяне ад маіх грахоў, ад маіх правін і ад маіх злачынстваў, і ўзгадай мяне добрай памяццю перад табой, і ўзгадай мяне дзеля ратунку і літасці, ўзгадай мяне дзеля доўгага жыцця і міру, і добрага заробку ды сродкаў для жыцця, і хлебу для ежы, і вопраткі дзеля адзення, і багацця і павагі, і доўгі год дзеля таго, каб спасцігаць Тору тваю і выконваць яе запаветы, і розуму і разумення, каб разумець і даследаваць глыбіні яе таямніц, і дай поўнае выздараўленне ад усіх нашых хваробаў, і благослові ўсе справы рук наших, і пастанаві нам добры прысуд, паратунак і спакой, і скасуй для нас усе цяжкія і нядобрыя прысуды, і перагарні сэрца ўладароў, і іх дарадцаў, і іх міністраў да прыхільнасці да нас. Амен, і няхай будзе такой твая воля. Няхай будуць прыемны табе словы вуснаў маіх і думкі сэрца майго, Пан, скала моя і мой збаўца. А я буду маліцца, і гэтак далей. На 3 вялікіх свята кажуць: «Уладар сусвету, выканай просьбы сэрца майго на добро і выканай мае пажаданні, і дай мне тое, пра што прашу, і ўдастой мяне і маю жонку, і маіх сыноў, і маіх дачок, і ўсіх людзей дома майго, выконваць волю тваю ад усяго сэрца, і схавай нас ад злога вытоку, і дай нам долю ў Торы тваёй, і ўзгадай нас, каб твая прысутнасць раскрылася панад намі, і навядзі на нас дух мудрасці і розуму, і ажыццяві для нас урывак, як напісана, і сыдзе на яго дух Пана, дух мудрасці і розуму, дух моцы і магутнасці, дух ведання і страху боскага. І такім чынам, няхай будзе воля твая, Пан Бог наш і Бог продкаў нашых, каб дастоіць нас рабіць учынкі добрыя ў тваіх вачах, і ісці прамымі шляхамі перад табой, і асвяці нас тваімі запаветамі, каб удастоіць нас добрага і доўгага жыцця і дзеля жыцця ў будучым свеце, і абарані нас ад злых учынкаў і нядобрых часоў, якія могуць надысці ў свеце. І той, хто спадзяецца на Пана, будзе ахутаны яго прыхільнасцю. Амен. А я буду маліцца, і гэтак далей. Апошнія надпісы на заходняй сцяне, якія трапілі ў кадр, гэта ніжні фрыз справа ад уваходу. Пад фрызам намалявана сэрца, унутры якога пазначана скарачэнне фразы, якая нагадвае нам пра разбураны храм Іерусаліма. Чорная на белым памяць пра руіны. А на самым фрызе напісана цытата з прарока Єрміягу 31:12, яка паведамляе нам суцяшальнае слово прарока пра той час, калі Пан Бог верне свой народ у адбудаваны Іерусалім. Няхай адбудзецца гэта ў хуткасці і ў нашы дні. І я ператвару іх смутак у весялосць, і я суцешу іх, і я ўзрадую іх пасля іх гора. У наступным выпуску мы будзем разбіраць дэтальна роспісы купала, зробленыя Хаймам Сігалам у 1740 годзе.